Прывітанне, мои маленькія! Сёння мы паслухаем яшчэ адну гісторыю з кніжкі чэшскага пісьменніка Мілаша Мацоўрака «Мах і Шэбестава. Чараўнікі з 3 Б». Як Мах і Шэбестава паплавалі ў моры ля Гавайскіх выспаў. Нагадаю, што Мах і Шэбестава – гэта хлопчык і дзяўчынка, якія вучыліся ў 3 класе і аднойчы знайшлі чароўную слухаўку. І вось аднаго разу перад калядамі Мах з Шэбеставай прыйшлі ў школу ў апошні момант, селі за парту якраз са званком. Але настаўніцы ўсё не было і не было. Горачак з пажоўтам, 2 непаслухмяных хлопца, вядома ж, бегалі па класе і галёкалі, як павіяны, а выдатніца Чармакава на іх крычала, каб селі, лепш паўтарыць арыфметыку з граматыкай, бо ім за паўгоддзя будуць калы. Але Горачак паказаў ёй язык, маўляў, клапаціся пра сябе, і сказаў, што на арыфметыку яму пляваць, затое ён ведае на памяць усе песні гурта «Шалёныя алігатары», чаго не ведае нават настаўніца. І адразу ж узлез на парту, замахаў сшыткамі з песнямі і заспяваў: «Моя тётка Ліба, ні мяса і ні рыба, ды голад не тётка, з'ясі нават котку». І толькі ён гэта даспяваў, як у клас увайшоў спадар-дырэктар і сказаў: «Горачак, зараз жа злезь з парты, інакш я з табой разбяруся». А потым паведаміў вучням, што настаўніцу ўначы адвезлі ў больніцу, бо з ёй здарыўся нервовы прыступ, таму што яе брат, інжынер Арышак, які працаваў вынаходнікам у Амерыцы, учора плыў на караблі, які патануў, і з ім патануў сакваяж з вынаходкай. Асаблівы, смешны сакваяж, на якім былі намаляваныя зайчыкі, дык вось тое няшчасце здарылася ля Гавайскіх выспаў. А выдатніца Чармакава адразу ж падняла руку, каб сказаць, што гэта выспы ў Ціхім акіяне і знаходзяцца яны ў рэгіёне, які называецца Палінезіяй. А спадар-дырэктар сказаў: «Слушна, слушна», і працягваў: «Вынаходка інжынера Арышка мела велізарнае значэнне і магла зрабіць поўны пераварот у сістэме адукацыі ва ўсім свеце. І іх настаўніца якраз недаўна распавядала пра гэта сваім калегам. Яна казала, што гэтая вынаходка нішто іншае, як апарат з 7 правадкамі, які проста надзяваецца на галаву, як шапка. А правадкі ўстаўляюцца ў падручнікі арыфметыкі, граматыкі, гісторыі, прыродазнаўства, геаграфіі, фізікі і хіміі. Затым націскаецца кнопка, чуецца бзз, і пасля такога сеанса чалавек можа ісці здаваць іспыты хоць за ўвесь курс сярэдняй школы. Нават калі да таго ён быў поўны ёлупень, напрыклад, як Горачак ці пажоўт. Калі Мах з Шэбеставай ішлі са школы, яны загаварылі пра той карабель, які патануў ля Гавайскіх выспаў, а таксама пра вынаходку інжынера Арышка. І Мах сказаў: «Ведаеш, Шэбестава, мне так шкада таго апарата. Гэта так несправядліва, што такая карысная штука ляжыць на дне Ціхага акіяна». А Шэбестава сказала: «Так, ты толькі ўяві, што было б, калі б ён не патануў разам з тым караблём. Людзям зусім не давялося б хадзіць у школу, хіба толькі аднойчы апарат пазычыць. І усе будуць ведаць. Гэта ж якія доўгія тады былі б вакацыі». А Мах стукнуў сабе ў лоб і сказаў: «Слухай, Шэбестава, у мяне выдатная ідэя. Давай попросім слухаўку перанесці нас у тую Палінезію. Там, на затанулым карабле, мы знойдзем сакваяж з зайчыкамі і прынясём яго спадару дырэктару». А Шэбестава адказала: «Мах, гэта сапраўды выдатная ідэя. Мы гэта зробім сёння ж пасля абеду. І калі ўсё атрымаецца, нам ужо, магчыма, не спатрэбіцца хадзіць у школу, і мы круглы год зможам гуляць з Джанатанам». Дома у Шэбеставай яны пачакалі, пакуль бацькі пойдуць у горад. З хатняй майстэрні спадара Шэбесты яны ўзялі ў якасці груза 2 каробкі цвікоў, паклалі іх у торбы, якія пачапілі сабе за плечы, знайшлі маскі для падводнага плавання, і калі былі гатовыя, слухаўка даставіла іх на Гавайскія выспы, якраз на месца трагедыі. Там была страшэнная спёка. Паўсюль натоўпы выратавальнікаў і журналістаў. Там Мах выцягнуў слухаўку, якая ляжала ў торбе з цвікамі, папрасіў, каб яны вытрымалі ў вадзе без дыхання хаця б гадзіну. І калі слухаўка сказала «няма праблемаў»,
Абое ўвайшлі ў ціхі акіян і паплылі да патанулага карабля. Пад вадой усё выглядала, як у велізарнай аранжарэі. Яны праплывалі сярод скалаў, аблепленых караламі з мноствам разнакаляровых галінак. Бачылі жоўтыя і чырвоныя актыніі, якія выглядалі як ажылыя кветкі. Там і сям заўважалі вялікія і малыя зоркі. Разглядалі вялізных крабаў з ружовымі панцырамі і паўметровымі клешнямі. Асьміногаў, якія хаваліся ў шчылінах скал. Насустрач ім праплывалі цэлыя хмары паласатых рыбак, белых, жоўтых, сініх і чырвоных. Але коробкі з цвікамі цягнулі іх усё ніжэй і ніжэй, і нарэшце яны апынуліся на самым дне, дзе ляжаў на борце вялікі цеплаход, які выглядаў як шматпавярховы дом, пакладзены на бок. Мах з Шэбеставай заплылі ўнутр і апынуліся ў вялікім рэстаране, дзе плавалі рыбы, у якіх у роце былі біфштэксы і катлеты. З рэстарана яны паплылі далей і апынуліся ў вялікай кухні, дзе рыб было яшчэ больш. Яны біліся між сабой за спагетці, бульбу, фры і грушавыя кнедлікі. І тут у кухню заплыла акула. У зубах яна трымала сакваяж з намаляванымі зайчыкамі. Убачыўшы, які, Мах схапіўся з галаву і падумаў: «Мамачка родная, гэта ж сакваяж інжынера Арышка. Гэтая акула, пэўна, знайшла яго ў каюце і падумала, што ён поўны зайцоў на смятане». Але Шэбестава, якой да галавы прыйшло тое самае, не раздумывала так доўга, як Мах, а ўзяла парасячы кумпяк, які заўважыла за шклом у электрадухоўцы, і прапанавала яго акуле. Тая адпусціла сваю ношу, схапіла ў зубы кумпяк і тут жа знікла. Пасля чаго Шэбестава падабрала сакваяж, кіўнула Маху, і абое паплылі на паверхню. А наступнай раніцай Мах з Шэбеставай прыйшлі ў школу крыху раней, чым звычайна, і пагрукалі ў дзверы дырэктарскага кабінета. Гаспадар-дырэктар піў каву і чытаў газету. І калі ён убачыў сакваяж з вынаходкай інжынера Арышка, то вырачыў вочы і доўга не мог паверыць, што гэта не сон, а, ачомаўшыся, адразу ж надзеў той апарат сабе на галаву, каб асабіста яго выпрабаваць. Правадкі ён уставіў у газету, націснуў на кнопку, пачуўся бзз, і ўсе газетныя матэрыялы перакачавалі яму ў галаву. Усе рэпартажы, артыкулы, спартовая рубрыка, лісты чытачоў і парады хатнім гаспадыням, уся тэлевізійная праграма, курсы валют і нават абвесткі ад продажы ірландскіх цэтараў да куплі персідскіх кацянятаў. Пасля гэтага гаспадар-дырэктар склаў апарат у сакваяж, паклаў яго ў шафу і сказаў: «Мілыя дзеці, вы зрабілі вялікую справу для прагрэсу чалавецтва. Бо з гэтага моманту не будзе ніякай цяжкасці увесці ўвесь навучальны матэрыял у галаву любога вучня. З гэтага моманту нават самыя вялікія невукі за 5 хвілін змогуць ператварыцца ў адукаваных людзей, і ўсім настаўнікам настане рай на зямлі. Заўтра ж я прапаную спадару-міністру склікаць сусветную канферэнцыю педагогаў, на якой вырашыцца, ці будзе гэты апарат укаранёны ў школы ўсяго зямнога шара ўжо ў наступным годзе». А потым яны ўсе ўтраіх пайшлі ў клас, бо ўжо празвенеў званок. У класе было на дзіва ціха. Пажоўт з Горачкам гэтым разам не біліся, бо Пажоўт якраз пазычыў за бутэрброд у Горачка сшытак з песнямі гурта «Шалёныя алігатары» і разглядаў яго. Гаспадар-дырэктар іх пахваліў, а потым паведаміў класу, што ўжо ў наступным годзе, магчыма, вучобы не будзе. І ўсё дзякуючы Маху і Шэбеставай, якія адшукалі вынаходку інжынера Арышка. І цяпер той апарат ляжыць у яго кабінеце, але ўжо заўтра ён здасць яго ў адпаведную установу. А Горачак нахіліўся да Пажоўта і сказаў яму зусім ціха: «Слухай, Пажоўт, пакуль не позна, давай выпрабуем гэтую штуковіну, і за паўгоддзя ніякіх двоек не будзе». А Пажоўт кіўнуў галавой: «Ага, канешне, давай зараз жа». Пасля чаго Горачак закрычаў: «Спадар-дырэктар, Пажоўту блага, ён зараз страціць прытомнасць». Дырэктар спалохаўся, што Пажоўт і праўда можа страціць прытомнасць, бо той неяк жахліва засоп, язык у яго вылез з рота, а вочы закаціліся. І ён дазволіў Горачку адвесці свайго сябра на свежае паветра. Аднак ледь толькі яны апынуліся на калідоры, як памчалі на прасткі ў дырэктарскі кабінет. Там узялі з шафы апарат інжынера Арышка,
А Горачак выцягнуў падручнікі арыфметыкі і граматыкі, якія ў яго былі схаваныя за пазухай, але ж і Пажоўт выцягнуў пазычаны ў сябра сшытак гурта «Шалёныя алігатары» і сказаў, што найперш ён хоча ведаць на памяць усе песні, не горш за Горачка. А той пачаў на Пажоўта раўці, што першы па чарзе ён, бо гэта была ягоная ідэя. На што Пажоўт даў яму аплявуху. Горачак адказаў тым самым. Яны пачаліся біцца за той апарат, як бараны, пакуль ён не ўпаў на падлогу і не разбіўся ўшчэнт. Прычым сталася гэта якраз у той момант, калі адчыніліся дзверы і на парозе з'явіўся бледны спадар-дырэктар. А калі потым Мах з Шэбеставай ішлі са школы, яны былі страшэнна расстроеныя, бо ведалі, што геніяльны апарат інжынера Арышка ўжо ніхто ніколі не зможа сабраць наноў, а таму ніякага вялікага перавароту ў сістэме адукацыі не адбудзецца. І дзеці па ўсім свеце надалей будуць вымушаны хадзіць у школу. І тады Мах сказаў: «Ведаеш, Шэбестава, мне так і хочацца расплакацца, як толькі я падумаю, што ўжо ў наступным годзе па свеце маглі б хадзіць толькі адукаваныя людзі, што любое немаўля з лёгкасцю магло б здаць выпускныя іспыты, і што ўсё гэта сапсавалі два такія ёлупні, як Горачак і Пажоўт». Вось, бачыце, мае даражэнькія, адна маленькая выпадковасць можа перашкодзіць самым грандыёзным планам. Але час, калі ўсе стануць вельмі адукаванымі, можа сапраўды надысці. Для гэта вам усім трэба добра вучыцца, шмат чытаць і дастаткова спаць. Пачнем з апошняга, таму што зараз самы час рыхтавацца да сну. Дабранач, мае маленькія.